есть любовь, Бог есть любовь. Хвала Иисусу Христу. Святая мша будет целеброваться в интенциях. За померлых Валентин, 30 дён по смерти, Ядвига, Франц, Розалия, Иван, Александра, Владимир, Леокадия, поховальная святая мша. Дмитрий, 1 год по смерти. За всех померлых семьи Миканович, Евгений, Ян, Леокадия, Станислав. Так само святая мша будет целеброваться за терпячих у вязницах, о бласках Божьих для нашого народу, так само за тих, хто пропав без весток у апошнія дні, і так само за тих, хто загинув у виніку політичного кризису в нашій країні. Хвала Ісусу Христу. Открой свое сердце, Бог тебе любит, и Он тебя избавил и не покинет, и Он не подманет, и Он милосердный, и Он тебя чует, доверься Ему. Бо Бог есть любовь, Бог есть любовь, Бог есть любовь. Свою руку, пойдем все разом, станем под крижем Пана избавцы, и Он нас обмыет кров'ю своею, моцно притулить до сердца своего. Бо Бог есть любовь, Бог есть любовь, Бог есть любовь. Бог есть
Моя молитва не хольется, да Тебе, мой Бог, як фімія, і серце безупинно рвется, цудовный Твой небесный храм. Боже, я молюсь за Беларусь, Боже, прошу Тебе за людей, Ты нам пробачь и уратуй, и ласку свою нам зяви. Боже, я ведаю, что Ты будешь с нами в святыне своей, под небесами радость Ты нам подарил, життё за людей отдал у книзе своей, нас записал. Боже, я молюсь за Беларусь, Боже, прошу Тебе за людей, Ты нам пробачь и уратуй, и ласку свою нам зяви. Боже, я ведаю, что Ты будешь с нами в святыне своей, под небесами радость Ты нам подарил, життё за людей отдал у книзе своей, нас записал у Своим слове живым. Ты веды мудрость людям дал, как мы могли жить у Ты, який за нас на крижі помирал. Боже, я молюсь за Беларусь, Боже, прошу Тебе за людей, Ты нам пробачь и уратуй, и ласку свою нам зяви. Боже, я ведаю, что Ты будешь с нами в святыне своей, под небесами радость Ты нам подарил, життё за людей отдал у книзе своей, нас записал. Боже, я молюсь за Беларусь, Боже, прошу Тебе за людей, Ты нам пробачь и уратуй, и ласку свою нам зяви. Боже, я ведаю, что Ты будешь с нами в святыне своей, под небесами радость Ты нам подарил, життё за людей отдал у книзе своей, нас записал. Боже, я молюсь за Беларусь, Боже, прошу Тебе за людей, Ты нам пробачь и уратуй, и ласку свою нам зяви. Боже, я ведаю, что Ты будешь с нами в святыне своей, под небесами радость Ты нам подарил, життё за людей отдал у книзе своей, нас записал. Боже, я молюсь за Беларусь, Боже, прошу Тебе за людей, Ты нам пробачь и уратуй, и ласку свою нам зяви. Боже, я ведаю, что Ты будешь с нами в святыне своей, под небесами радость Ты нам подарил, життё за людей отдал у книзе своей, нас записал. Моя молитва не хольется, да
Тебе, мой Бог, як фімія. І серце безупинно рвется. Чудовный Твой небесный храм. Боже, я молюсь за Беларусь, Боже, прошу Тебе за людей, Ты нам пробачь и умратуй, и ласку свою нам зяви. Боже, я ведаю, что Ты будешь с нами в святыне Своей, под небесами радость Ты нам подарил, життя за людей отдал в книзе Своей, нас записал. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Супокой з вами. І з духом твоїм. Дорогі у Єсусі Христе, брати і сестри, на початку гэтай літургії, якая сабрала такую шматлікую колькасць людзей, католікаў, праваслаўных, пратэстантаў, наколькі я ведаю, нават ёсць нашыя сябры з габрэйскай супольнасці, якія прыйшлі сюды сёння, а прабачце, нават тыя людзі, якія сёння, можа, не вераць у Бога, але яны прыйшлі сюды па зову сэрца. Мы хочам разам сёння асаблівым чынам на гэтай святой імшы ўзнесці нашу малітву за нашу бацькаўшчыну кожны дзень, пачынаючы ад самых першых хвілін тых падзей, якія разгарнуліся ў нашай краіне. Касцёл кожны дзень падчас кожнай святой імшы моліцца за нашу бацькаўшчыну, нашу краіну, але сёння мы асаблівым чынам хацелі папрасіць добрага міласэрнага Бога за усіх тых людзей, якія загінулі, якія пацярпелі, якія перанеслі катаванні, за тых людзей, якія знаходзяцца ў вязніцах, за ўсіх тых палітычных вязняў, іх ёсць вельмі шмат, за ўсіх тых людзей, якіх штодзённа вельмі шмат трапляе за краты ў нашай Беларусі ў 21 стагоддзі. Але таксама мы хочам сёння маліцца за ўвесь наш народ і за ўсіх тых людзей, якія таксама сёння, можа, становяцца прычынаю нечых слёз, перажыванняў, праблем. Тыя людзі, да якіх, можа, іншыя сёння адносяцца з вялікай дыстанцыяй і, можа, сёння крычаць «ніколі не прасцім» гэтую рэчовку, але мы молімся аб гэтае прабачэнні і патрэбныя ласкі. Мы молімся за ўвесь народ, каб тая псіхалагічная рана, траўма, якая сёння ёсць у нашым народзе, каб яна зажывала, каб добры Бог спаслаў на яе свой нябесны гаючы бальзам у выглядзе супакою, згоды паміж усімі намі, жыхарамі нашай прыгожай сінявокай Беларусі, якія ніколі не адрозніваліся паміж сабою паводле нацыянальнасці, колеру скуры, вызнаванай рэлігіі. Мы заўсёды жылі разам у згодзе і ў супакоі, але сёння грамадства падзелена, сёння ў нашых сэрцах д'ябал пасеяў нейкае зёрнышка зла, ненавісці, крыўды. І мы молімся аб гэты бальзам, бо сёння гэтая рана пакуль што паліваецца воцатам і соллю, але мы молімся за ўвесь наш народ, за ўсю нашу краіну, за шчаслівую будучыню для ўсіх нашых людзей. Няхай жа Бог спашле нам усе тыя ласкі, якія патрэбны кожнаму з нас, а таксама кожнаму жыхару нашай краіны. Today, I see on this Holy Mass some representatives of the diplomatic missions and ambassadors in the Republic of Belarus. And first of all, I'd like to say a few words to you. I'd like to thank you for your solidarity, that you are together with us, that you had in your hearts that voice
which said that come here to this church and to show your presence here, your presence, your spiritual presence with us. Thank you very much. З такімі думкамі мы распачнём гэтую святую Еўхарыстыю і на яе пачатку перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, слабасці і правіны. Спавядаюся і вам, браты і сёстры, што зграшылі мы думкаю, словам, занядбаннем, моя вина, моя вельмі вялікая вина, а прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога нашого. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Christe, Christe, eleison. Christe, Christe, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Молимся. Ласкавы Ойча, Ты праз Сына Твайго откупіў нас і ўчыніў сваімі усыноўленымі дзецьмі. Зайцоўскаю дабрынёю глянь, просім на ўсіх, хто верыць у Хрыста, і адары іх сапраўднай свабодай вечнай спадчынай. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Езекіеля. Так кажа Пан: «Сыне чалавечы, я поставіў цябе вартаўніком дому Ізраіля, і ты будзеш слухаць словы з вуснаў маіх, і будзеш перасцерагаць іх ад майго імя. Калі я скажу бязбожніку: бязбожнік, ты памрэш, а ты нічога не будзеш гаварыць, каб асцерагчы бязбожніка ад дарогі яго, то ён памрэ ў несправядлівасці сваёй, але ты будзеш адказваць за ягоную кроў. Калі ты асцеражыш бязбожніка ад дарогі яго, каб адвярнуўся ад яе, і ён не адвернецца ад дарогі сваёй, то ён памрэ ў несправядлівасці сваёй, а ты уратуеш душу сваю». Гэта Слова Божие. Не робите жорсткими сердцы вашия. Не робите жорсткими сердцы вашия. Придите, заспяваем Пану, ускликнем Богу, скале нашего збавления.
станем с подякою перед обличчям Ягоным. У песнях ускликнем Ему. Не робите жорсткими сердцы вашия. Придите, поклонимся и упадем, укленчим перед Паном, який нас створив. Моем наш Бог, а мы народ Ягоной паши, и овечки Ягоной руки. Не робите жорсткими сердцы вашия. Ока вы послухали сёння Ягоный голос, не робите жорсткими сердцы вашия, як у рыбе, як на пустыне у день массы. Де мяне спокушали айцы вашия, вы пробовали мяне, хоть и убачили справы мае. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, не будьце нікому павінныя нічога, апроч узаемнай любові, бо той, хто любіць бліжняга, выканаў закон, таму што запаведі «не чужалож», «не забівай», «не крадзі», «не пажадай», ды ўсе іншыя змяшчаюцца ў адным наказе: «Любі бліжняга твайго, як самога сябе». Любоў не чыніць бліжняму зла, любоў ёсць выкананнем закону. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Бог у Христе поєднав з собою світ, даючи нам слово поєднання. Pan z wami jest ducha Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. W той час Jezus сказал своим учням: «Коли сгрешит супроть тебе брат твой, пойди и докажи его сам на сам. Коли послухается тебе, то ты сдобыл брата своего.
Калі ж не паслухаецца, возьми з сабою яшчэ аднаго ці двух, каб вуснамі двух ці трох сведкаў пацвердзілася усялякае слова. Калі ж не паслухаецца іх, скажы касцёлу. А калі і касцёла не паслухаецца, то няхай ён будзе для цябе як язычнік і мытнік. Сапраўды кажу вам, што вы звяжаце на зямлі, тое будзе звязана ў небе. І што развяжаце на зямлі, тое будзе развязана ў небе. Сапраўды таксама кажу вам, што калі б двое з вас на зямлі згодна прасілі б нейкай рэчы, то станецца ім ад Айца майго, як і ў нябёсах. Бо дзе двое ці трое сабраліся ў імя маё, там я ёсць сярод іх. Это слово Пана. Дорогие люди, мы з вами, сапраўды, я маю пэўнае такое ўнутранае перажыванне, калі бачу сёння столькі вас, і сапраўды ні адзін святар, ні адзін біскуп не мог бы не радавацца, калі столькі народу збіраецца ў храме, асабліва пасля часу этой пандэміі, калі храмы былі паўпустыя, калі мы глядзелі святую імшу падчас онлайн-трансляцыі, то сапраўды я павінен быў бы радавацца. Але з другога боку, тая нагода, з якой мы, можа так, многія з вас прыйшлі, яна даволі сумная. Бо ўсе мы ведаем, што адбылося ў нашай краіне. Мы сабраліся, каб памаліцца за ўсіх тых людзей, якія хацелі, каб нашая бацькаўшчына была шчаслівай. За ўсіх тых людзей, якія хацелі, каб мы жылі ў свабоднай краіне. За тых усіх людзей, якія хацелі, каб у нашай краіне мы, людзі, не мелі бы шантажу, запалохвання, рэпрэсій, уціску. Бо менавіта на гэтых фундаментах сёння базуецца нашае жыццё, але мы б хацелі быць свабоднымі, міралюбівымі беларусамі, якія будуюць шчаслівую будучыню. Мы сутыкнуліся з тым, што людзі мірна выйшлі на вуліцы, і калі яны выйшлі на гэтыя вуліцы, то многія не вярнуліся дадому і ўжо не вернуцца ніколі. Сёння я дзесьці пачуў быў такую думку аднаго чалавека, які кажа: ну, слава Богу, пакуль што яшчэ не шмат людзей. І я папраўляю і кажу: як вы можаце казаць хвала Богу, што яшчэ не шмат людзей? Мы кажам: даруй нам, Боже, што на нашай зямлі ўвогуле хтосьці загінуў, хтосьці аддаў сваё жыццё, бо гэта трагедыя, трагедыя ўсяго нашага народу. А тыя людзі, якія загінулі, я не хачу вымаўляць гэтыя словы поле бітвы альбо штосьці яшчэ, бо это не было поле бітвы. Людзі, якія мірна выйшлі з дому, сказаць, што я хачу праўды, я хачу справядлівасці. Я хачу, каб мы ўсе былі сумленнымі, добразычлівымі людзьмі. І ён загінуў. Я думаю, што гэтых людзей, нават калі яны былі неверуючымі, нават калі яны былі здалёка ад Бога, Бог прытуліў да свайго сэрца. Яны аддалі сваё жыццё. Яны не спадзяваліся, што яны ніколі не вернуцца дадому. Былі тыя людзі, якія выйшлі на гэтыя вуліцы мірна сказаць сваё «не», я супраць, я, можа, супраць кламства, я супраць лжы, якой хапае сёння вельмі шмат. Я хачу проста выказаць свой пратэст. Але за тое, што выказвае свой пратэст, яго збілі, скалечылі, яго завезлі на Акрэсціна, яго завезлі ў Жодзіна, яго завезлі яшчэ кудысьці, там над ім здзекваліся, яго катавалі. І тыя людзі прыходзяць да нас сёння, да нас, святароў, і яны кажуць: можна мы з вамі падзелімся? Гісторыя аднаго чалавека, які прыйшоў і сказаў: я не хачу, можа, я не буду называць сябе, я проста хачу з вамі паразмаўляць.
но і то, ён кажа, я прачытаў в інтэрнэце, вот ваш там быў здымак, і напісана, што вы нейкі там пратэст супраць дзеянняў па зачыненні, там блакіраванні чырвонага касцёла сказалі, я, можа, вас ніколі не ведаў бы, але я просто хочу з вами паразмаўляць, чамусьці мне вот сэрца падказала, і ён пачаў расказваць жудасныя гісторыі пра тое, што з ім рабілі. І я разумею, мы з ім размаўлялі доўга, ён паказваў тыя сінякі, все тое, што ў яго там захавалася, ён быў з гіпсам, але сэнс можа трошачку ў іншым. У гэтых чалавека тыя все рэчы зажывуць. Я кажу, што я таксама у сваім жыцці перанёс аварію, у якую я папаў, я перанёс клінічную смерць, я трошку так каля года прыкладна з адной бальніцы ў другую, мяне там перакладалі, менялі местамі рукі з нагамі, як я кажу, штосьці там рабілі, і это все зажывае. З цягам часу раны фізычныя, ўсе гэтыя сінякі, ўсе гэтыя паломы, усё гэта зажывае. Нават чалавек, вот, я, можа, там не зусім карыстаюся до канца рукою там, ці нагою, таму што косці не так зрасліся, як трэба было, але чалавек да ўсяго гэтага прывыкае. Але самая страшная рэч – это псіхалагічная траўма, якая з'яўляецца ў сэрцы чалавека, псіхалагічная траўма, якая раніць душу чалавека. І сёння ў нашым грамадстве я не кажу толькі пра тых людзей, якія пацярпелі, я кажу пра іх родных, пра іх мам і тат. Я кажу пра ўсіх сяброў, якія бачылі іх, я кажу пра тых людзей, якія проста неабыякавыя да гэтай сітуацыі. Гэта духоўная, псіхалагічная траўма. Таму што у нашых сэрцах сеецца злоба, у наших серцах сеется, можа, нейкая ненависть, можа, нават жаданне помсты, сеется страх, недавер. І калі людзі, якія выходзяць сёння ўжо на гэтыя мірныя акцыі, пачынаюць казаць «не забудзем, не прасцім», мяне, напрыклад, найбольш балюча слова «не прасцім», таму што гэта не згодна з хрысціянскім духам, это менавіта тое, што д'явал хацеў пасеяць у сэрцы нашых людзей. Мы, беларусы, заўсёды былі мірнымі людзьмі, міралюбівымі людзьмі, мы заўсёды жылі ў згодзе, але нам сеюць эту ненавісць, нам сеюць эту злосць у нашыя сэрцы, і мы асабліва молімся за ўсіх тых людзей, якія пацярпелі ад гэтага насілля, нават за тых студэнтаў, якіх сёння так брутальна, жудасна на Карла Маркса хапалі, скручвалі, за тую дзяўчыну, якую цягнулі за валасы. Это ўжо першыя выпадкі, бо да гэтага яшчэ так на жанчын пакуль што ніхто не падымаў руку, але молімся асабліва за ўсіх гэтых людзей, бо кожны з іх атрымлівае эту псіхалагічную траўму, з якой трэба будзе жыць доўга. Бо калі мы кажам пра прабачэнне, то адзін чалавек, прачытаўшы словы нашага арцыпастыра мітрапаліта Тадзеуша Кандрусевіча, які зараз знаходзіцца на выгнанні, пра прабачэнне ён кажа: «О, не, я трошку пачакаю са сваім навяртаннем да Бога, бо я не магу прабачыць і не хачу прабачаць». Это сапраўды ёсць вялікая рана, бо прабачэнне – это не аднаразовая акцыя. Вельмі часта нам здараецца, што штосьці мы можам зрабіць тут і зараз, раптам. О, прабачыць. Тэорія вельмі лёгкая, тэорія вельмі прыгожая. Так, нас Христос вучыць: прабачайце. Апостол Пётр падыходзіць да яго і кажа: «Господі, ну калі я прабачу, але калі чалавек 7 разоў будзе штосьці супраць мяне рабіць». Это вот тое, што мы сёння бачым. Вот Пётр кажа, што мне 7 разоў яму прабачаць? З такім абурэннем. І Христос адказвае яму: «Пётр, не 7 разоў, 77 разоў кажу табе». Бо сапраўды прабачэнне – гэта каласальная рэч. Святы Ян Павел II, калі аднойчы напісаў на тэму прабачэння, то сапраўды мне, напрыклад, вельмі моцна зайшлі ў сэрца гэтыя словы. Ён у сваім часе таксама жыў у непросты перыяд для Польшчы. Ён жыў у той час, калі і біскупы былі на выгнанні, і святары не маглі казаць адкрыта нейкія словы, нават маліцца за бацькаўшчыну. Это быў час, калі загінуў благаслаўлёны ксёндз Ежы Папелушку, якога забілі жудасна за тое, што ён маліўся за сваю бацькаўшчыну. Але Ян Павел II кажа пра прабачэнне, і людзі кажуць: «Што?» Ён кажа: «Прабачэнне – это не слабасць. Калі чалавек прабачае, прабачыць можа толькі сильны, моцны чалавек, таму што калі ты прабачаеш таму, хто цябе пакрыўдзіў, калі ты прабачаеш таму, хто зрабіў табе зло, ты змагаешся з самім сабою, ты перамагаеш свае ўласныя амбіцыі, ты перамагаеш свае ўласныя слабасці і, можа, нават тое зло, якое ёсць у табе, бо ты дакранаешся да самога Бога. І гэтыя словы сёння гучаць для нас.
Так, сапраўды, нам складана з гэтым сёння сустрэцца, нам складана сёння казаць пра прабачэнне. Калі гэта было бачна, што ў краіне людзі са страхам глядзяць на тых, хто павінен ахоўваць нас, хто павінен ахоўваць наш супакой, хто павінен, наадварот, дбаць пра тое, каб мы адчувалі сябе утульна, спакойна. Але наша малітва – это адзіны паратунак у этой сітуацыі. І зараз я звяртаюся да ўсіх людзей незалежна ад веравызнання, ад светапогляду. Але малітва – гэта размова з Богам, бо Бог, які стварыў чалавека, ён ёсць, ён пакінуў у кожным чалавеку, Бог пакінуў адну маленечкую крышачку сябе, кропачку ад сябе. Мы можам так параўнаць яе з макавым зярняткам, нават меншае, чым макавае зярнятка. Штосьці маленечкае, але ёсць у кожным чалавеку. Гэта вот эта адзіначка, вот эта, можа, частачка Бога. Мы яе сёння называем словам сумленне. Сумленне – гэта тое, што чалавеку дазваляе разумець, што ёсць добрае, што дрэннае, нягледзячы на тое, што яму прамываюцца мазгі. Што ідэолагі працуюць дзень і ноч над тым, каб гэты голас сумлення задушыць, каб гэтае сумленне дзесьці было схаваным. Так, яно можа быць схаванае, яно можа быць за кратамі, яно можа быць у клетке, але яно все равно ёсць у сэрцы і душы чалавека. Выкінуць, знішчыць яго нельга. І гэты голас заўсёды стукаецца ў сэрца чалавека, ён падказвае чалавеку, што ёсць добрае, што дрэннае. І мы молімся асаблівым чынам, так як нас вучыў Езус Христос, маліцеся за непрыяцеляў вашых. Мы молімся за тых людзей, якія сёння здзяйсняюць тыя ўчынкі, якія мы не можам назваць учынкамі чалавека. За тых людзей, якія займаюцца катаваннем, збіваннем, насіллем. Мы молімся аб навяртанні за іх. І чым больш мы молімся, тым больш такіх людзей можа адкрыць гэтую клетку свайго сумлення. Мы молімся за тых суддзяў, якія оптам сёння даюць розныя прысуды. Мы молимся об этой справедливости, об этой ласке, каб сапраўды вот эта клеточка сумлення, яна адкрылася. І ёсць такое павер'е, такая пасловіца, што кропля вады, якая капае дзесьці з вышыні. Вот калі хтосьці быў калі-небудзь у гарах, альбо можа сабе ўявіць, што з гары бывае сплывае які-небудзь струменчык вады, а бывае проста вада капае, і кроплі вады спадаюць на камень, але там на тое месца, куды капае вада, гэты камень, ён гладкі, ён адшліфаваны, хоць там няма ніякіх станкоў, ён гладзенькі. Але кропля вады, якая падае на гэты камень, яна яго шліфуе не сваёю моцаю альбо нейкімі фізічнымі, можа, такімі магчымасцямі, але частатою свайго падзення. Яна капае, ідзе час, і чым дольшы час, тым больш яна точыць гэты камень. Таксама наша малітва. Калі гэтая малітва, а сёння я ведаю, што за нашу краіну моліцца ўвесь свет, бо мы маем сёння столькі сведчанняў, столькі ёсць людзей, якія нам хочуць падказаць, што яны салідарны з намі. І наша малітва, кожная малітва, якая выходзіць з сэрца, малітва, яна можа спрычыніцца да таго, што чалавек, у якога сумленне хтосьці там затаптаў, дзесьці там схаваў, это сумленне можа адкрыць, потому што ён таксама наш брат, наш сын чысці, у яго ёсць мама, якая яго выхоўвала. І мама ніколі не казала: «Сынок, бяры ў руку дубінку, лупі». Ні адна мама так не выхавае сваё дзіцятка. Ні адзін тата не скажа свайму сыну так. І таму наша малітва, яна можа дапамагчы сапраўды чалавеку вярнуць сваё чалавечае аблічча. Эта малітва, это ввогуле сіла, это вялікая зброя, якая ёсць ва ўсіх людзей, у кожнага. І нават калі ты, браце альбо сестра, калі бы ты неверуючы чалавек, але паспрабуй проста ў сваім сэрцы знайсці вот эту силу и пожадать добра кому-нибудь, кто зрабіў табе крыўду. Постарайся попросить просто ў сэрцы, што Божа, нават калі ты скажаш гэтае слово, калі ты ёсць, я не ведаю пра гэта, нават калі ты так скажаш, это ўжо будзе той твой зварот, бо гэта важна. Мы зараз таксама разглядаем сітуацыю, якая ёсць у нашай краіне з пункту гледжання Божага слова, і сапраўды, калі открываем Библию, то, не ведаю, можа толькі мне так трапляецца, які б тэкст я не адкрыў, кожны тэкст, ён увогуле нейкім чынам кажа нам пра тую сітуацыю, якая ёсць у нас. Нема нічога дрэннага, што Бог не перамяніў бы ў дабро.
І сапраўды тая трагедыя народу, якая адбываецца ў нашай краіне. Паглядзіце, як гэтая трагедыя нам усім паказала, хто ёсць хто, але як гэтая трагедыя народу нашага, нашай краіны, як гэты крызіс аб'яднаў людзей. Мы што, раней з вами былі знаёмымі хто-нибудь? Мы сёння ішлі сюды ў касцёл, і мы яшчэ так з ксяндзом Петром ідзём, ён кажа: слухай, а што это робіцца такое? З намі амаль усе вітаюцца. Люди сидят, бар, там вот эти столики на улице, и мы привстают, нам махают. Я кажу, что вот глянь, как изменяется это. Люди становятся некими солидарными, некими, может, нават лепшими. Нас утискают, нам робят крыўду, але мы сами становимся некими іншими. И это уже мы ведаем, что шляху назад нема, але ёсць вельмі шмат таго нават добра, якое можа быць для кожнага чалавека, для кожнага з нас. Это наша солидарность, людская солидарность. Калі адбылася трагедыя, колькі было валанцёраў там і на акрэсце, на іншых месцах, і нашы таксама, і святары, і монахіні, і нашы валанцёры паехалі туды, каб проста памагаць людзям, і сапраўды там такая была атмасфера, што кожны, хто што можа, той то рабіў. Это сапраўды тое, што мы сёння бачым, як выбегае якая-нибудь жанчына, яна можа крычаць нам: я ж вы такія рассякія, вайны вы хочаце, іншае, а другая жанчына выбегае і кажа: хлопчыкі і дзяўчаткі, вот я нарабіла дранікаў, возьмите хоць по одной, там дзяўчаты кажуць: мы на диете, но все равно возьмем. Але это наши люди, наши, белорусы, это мы. Нема нічога дрэннага, што Бог не мог бы перамяніць у добро. Я спадзяюся, што это мы не в театре, але это быў просто, можа, нейкі крык душы ў мяне таксама, я магу быць эмацыйным, прабачце. Сапраўды, гэтыя рэчы, яны паказваюць, наколькі мы сапраўды высакародныя людзі, наколькі мы вялікія людзі, мы беларусы. Нам ёсць чым ганарыцца, бо сапраўды з намі Бог. Мы молимся по-рознаму. Калі пачалася трагедыя, то тут, на гэтым месцы, у этой святыні, адбывалася тое, чаго не было нігдзе ніколі ў свеце. Я не побоюсь этого слова. Калі тут перад гэтым алтаром стаялі побач біскуп каталіцкі, святар праваслаўны, біскуп пратэстанцкі, баптыст, пятидесятнік, прадстаўнік царквы поўнага Евангелля, быў галоўны імам Беларусі, мусульманін, быў галоўны равін юдэйскай супольнасці. Тут гучала малітва па-беларуску, па-руску, па-габрэйску, па-арабску. Нідзе ў свеце такога няма, каб мы збіраліся разам. Мы тут на Беларусі, мы патрафім это зрабіць, асабліва тады, калі ёсць такія сітуацыі, але толькі шкада, што штосьці павінна быць тым штрушком, такім, можа, негатыўным, які нас яднае, але помнім, што мы сапраўды мы моцныя тады, калі мы разам. Мы ведаем, што сёння вельмі моцна ідзе ўціск на касцёл, і у нашу краіну не впусцілі кіраўніка рыма-каталіцкага касцёла мітрапаліта Тадэвуша Кандрусевіча. Мы нават жа так трошку жартам, калі да яго звяртаемся, то кажам: ну, як там наш пастыр на выгнанні, альбо як там наш дысідэнт сябе адчувае, калі яму звонім. І сапраўды гэта сітуацыя такая трагічная, калі грамадзяніна Беларусі не впусцілі ў Беларусь, і мы чуем такі, можа, да яго прэтэнзію, што ты влез в палітыку, але што такое палітыка? І я, калі адкрыў Святое Пісанне, думаю, што ты мне, Боже, даш, якое ты слово даш, і чамусьці мне першае, што увайшло мне вот на вочы, это был адказ Пілата Христу, і Пілат кажа: што ёсць праўда? А я скажу: а што ёсць палітыка? Сёння ў першым чытанні мы пачулі, як Бог кажа прароку Эзекіілю. Ён кажа яму: я кажу табе пра грахі і дрэнныя ўчынкі народа, і калі ты не пойдзеш і не скажаш ім, грэх будзе на табе. Пророк Эзекііль выходзіў і казаў пра грахі народу, ведаючы, што народу гэта вельмі не спадабаецца. Але ён набраўся адвагі, смеласці, рашучасці, ішоў і казаў. Сёння мы пачулі ў Евангеліі, як Езус Христос таксама кажа, што вучням сваім, што калі хтосьці зграшыў супраць цябе, падыдзі і скажы, што ты здзяйсняеш грэх. Бо калі ты гэтага не зробіш, то таксама ён памрэ ў граху, але на табе будзе грэх, што ты прамаўчаў, калі ты бачыш гэтае зло. І калі мы кажам сёння, што мы выступаем супраць насілля,
Это палітыка. Калі мы сёння кажам, што мы выступаем супраць катаванняў, это палітыка. Калі мы молімся кожны дзень, каб ніколі не было ў нашай краіне чагосьці падобнага, это палітыка. Калі мы кажам, што мы хочам жыць у праўдзе, у сумленнасці, у добразычлівасці, это палітыка. І сапраўды, што ёсць праўда, казаў Пілат перад тым, як аддаць смяротны прыгавор Хрысту. І сёння мы можам таксама сказаць, што ёсць палітыка. Мы не лезем у палітыку. Мы проста молімся за свой народ. За ўвесь народ, без выключэння. Мы не робім выключэння, што мы молімся за аднаго, але не молімся другого. Мы молімся нават за таго, хто наіграў гэту фразу, якая гучыць ад раніцы да вечара. Мы молімся за тых, хто ўключае падчас працэсіі ў чырвоным касцёле, бо я, калі паглядзеў аднойчы відэо, можа, тут яно так не бачна было, але на відэо, калі выходзіць працэсія, людзі спяваюць «Святы Божа», а там Кабзон пяе тыя ваенныя песні. Але мы молімся і за тых людзей, хто ўключае гэта. Бо мы ўзгадваем, як Езус Христос паміраў на крыжы. Христос памірае на крыжы. Яму баляць рукі, ногі, яго раны, яны папросту балючыя. Это агонія, ён ужо памірае. Але што ён бачыць? Ён бачыць пад крыжам народ. Хто спачуваў Христу? Просто вот калі хтосьці чытае Святое Пісанне, нават людзям, якія ніколі ні разу не адкрывалі, это варта прачытаць проста для гісторыі, для такой, можа, каб ведаць пра гэтыя рэчы, бо ўсё ж такі хрысціянства — это вялікая частка насельніцтва зямнога шара. Пад крыжам была мама Езуса. Ну, мама — гэта чалавек, які ніколі не пакіне сваё дзіця і будзе заўсёды побач. Мама — это той чалавек, які заўсёды, і што бы ні сталася з дзіцём, ён будзе спачываць. Мама была пад крыжам. Пад крыжам таксама Езусавым быў Ян Апостал, это яго любімы вучань. Ён стаяў разам з Марыяй. Была Марыя Магдалена, жанчына, якой было прабачана шмат грахоў, якая пайшла і была разам з Езусам, хадзіла за ім. А рэшта было шмат народу. Тут жаўнеры дзялілі вопратку, бо яна была добрая, яшчэ недаўна тканая. Тут жаўнеры стаялі і думаюць, ну, божа, ну, схары, коли там памруць, ужо дамоў трэба ісці, бо там жонка ўжо нейкія там пляцкі пячэ, а тут яшчэ яны ніяк не памруць, а я не магу пайсці дадому, бо яшчэ праца не скончана. Трэці там крычыць на яго, там нешта, тьфу, скарэй, там на цябе, ты бандыты. Людзі займаліся абсалютна рознымі рэчамі. Калі Езус убачыў это все, ён пачынае маліцца і казаць: «Ойча, прабач ім, бо яны не ведаюць, што робяць». І сапраўды, яны не ведалі, што яны рабілі. Яны не ведалі, каму яны рабілі зло. Бо ім так сказалі. Можа, таксама, кажучы сучаснай мовай, у іх былі прамытыя мазгі тагачаснай ідэалогіі Цэзара. Яны ведалі, што яны служаць Цэзару, яны выконваюць яго загады, злачынныя, незлачынныя. Яны такім чынам забілі Божага Сына. А Езус моліцца за іх і заахвочвае маліцца ўсіх нас. Таму наша палітыка — это Евангелие, это Слово Божие, якое мы стараемся прытрымлівацца і выконваць у нашым жыцці. Таму, дарагія браты і сёстры, я хочу падзякаваць усім вам. Перад этой імшою мы размаўлялі па тэлефону з мітрапалітам Тадеушам Кандрусевічам, які казаў: «Ну, падзякуй тым, хто прыйдзе». Мы не ведалі, што вас будзе столькі. Мы думалі, ну, колькі прыйдзе людзей, але наша малітва — это найважнейшае. І я дзякую ад яго імя. Бо абавязкова мы скажам, колькі людзей прыйшло, якія цудоўныя, прыгожыя людзі былі, што нават святло не трэба запальваць у касцёле, бо твары людзей ззялі гэтым святлом. Вы сапраўды, вы — это кветкі нацыі, кветкі нашыя. І яшчэ, у нашай краіне адбылося тое, чаго нідзе ніколі не было. Езус Христос калісьці сказаў такія словы, дзіўныя словы, якія нам цяжка зразумець: «Зло добром перамагайце». Вот поднимите руку, кому лёгка зразумець гэтыя словы. Што такое зло добром перамагаць? Вот кому лёгка зразумець гэтыя словы? Хто адразу? Вот все, я адразумею, все, вот я буду зло добром перамагаць. Ёсць. А кому не зразумела, кому складана это зразумець, падыміце руку. Можна цяпер, не бойтесь. Нас большасць. Мы большасць, ну, я спадзяюся, ніхто не фальсіфікуе нашы падлікі. Нас большасць. Мы паднялі руку, нам цяжка. Што такое зло добром перамагаць? Бо Христос кажа, калі табе ударылі па шчацы, ты падстаў другую шчаку. Але якая ёсць першая рэакцыя? Найлепшая сітуацыя — это такая, якая апісана ў Евангеліі, дзе
У Гефсіманскім садзе, калі прыйшлі жаўнеры арыштаваць Езуса Хрыста, подышлі да яго, і тут Пётр хапае меч і мечом адрубае вуха аднаму з тых жаўнераў, але Езус кажа: не, стоп. Калі нам робяць нейкі дрэнны ўчынак, калі нас хтосьці пакрыўдзіў, першая наша реакция — дать ответ. Вау, ты что? И так далее. Это первая реакция человека, это первый одрух. Нам складана. Але что показала ситуация в нашей краине? Первая ночь, когда люди вышли на протесты, когда отбылась самая трагичная ситуация. Первая и другая ночи. Когда люди выходили у вечера, когда их сбивали, когда их калечили, когда это было жудасное, брутальное захование силовых структур, которые просто показали, что были гэтыя злочинные загады, они их выконывали, они нищили этих людей. Просто убачили, и у людей повинен был бы по любой человечей логице спрацаваць гэты прынцып вока за вока, зуб за зуб, якім жылі людзі старога запавету і тыя суседнія плямёны вакол габрэйскага народу, якія увогуле яшчэ многія народы захавалі па сённяшні дзень. Отпомсціць, вот это менавіта речовка. Не забудем, не простим, у людей это все вышло, але затым, напэўна, Бог даў натхненне нашим милым, дорогим, прыгожым, цудоўным жанчынам. Возьмите вы в руку кветку, выйдите вы на улицу и скажите, что мы мирные люди. И наши милые женщины, вот их только что назвали уважаемые, наши милые женщины, это вы. Вы, да, это вам было сказано, а кому еще? Вы взяли кветки, вы вышли, вы стали. Вы показали всему свету то, что збентежило у всех людей. И в нашей краине, и во всех іншых краинах свету. Вы вышли, вы стали махать этими кветочками, ваши улыбки, ваши усмешки. Вы просто этим всем поразили, просто все были в шоку. И той план, який был, наприклад, каб проливалася кров, каб была эта война, каб крушили витрины, так як ёсць во всіх іншых краінах, там ідзе толпа, пасля яе такое, як саранча, прайшла праз поле, нічого не застаецца, і тады, ага, можна і войска ўвесці, можна военный режим уводить, все что за угодно, можно и суседние державы войска привести, калі ёсць такие военные дзеянні, але вы вышли, и вы добром пачалі перамагаць зло. Вы вышли, вы просто своими усмешками, стало больше. Чему? Потому что добро притягивает. Бо коли б вышли и почали биться, змагаться, это б не принесло того плену. Принесло плен то, что вы вышли, и вы добром своим перемогли гэтае зло. Вы, може, не ведаючи самі того, вы своим добром перемогли дьявола, який так само хіба что разгубіўся і не ведаў, што далей. Он, конечно, он там зараз ён дзейнічае і так далей, бо он хоча раскалоць усіх, але вот это добро, яно перамагае. І я сёння паўтаруся, это уже можа хтось скажа банальна, бо я гэта кажу уже на працягу амаль што месяца всюду, што нашы беларускія дзяўчаты, жанчыны, нашы дочки, сёстры, жонкі, мамы, бабулі — это героі нашага часу. Калісьці, поры написано. Мы ведаем, что в истории там порой пишут у подручниках: герой Советского Союза 5 раз имел звезду, герой того-то. А у наших подручниках калісьці будзе написано: герои нашего часу, герои Беларусі. И кожная жанчына будзе ведаць, что гэта про вас, это вы. И я вам выказываю свой низкий поклон и великую подяку. Вы так, як Мария, мама Езуса Христа, стояла под крыжем и глядела, як помирає її син. Їй було болюче, у її дріготало серце, але яна, ведаючи, що це жаўнеры, яны могли принести некую небяспеку, яны могли так само на яе накинуться, могли ее штурхать, а ты, его мама, могли бы еще ей наробить какую-нибудь крыўду. И она не побоялась, пришла и стала. И наши женщины не боятся, выходят, идут, обороняют нас, мужчин. Ну так, мы можем усмехаться, это невероятно, это просто так, ненормально, але в нашей краине вот сапраўды нешта такое робится, что мы разумеем, что знание Бог благословляе нам, и Он хочет штосьці нам праз гэта все показать, открыть, дать. И главное, что мы все не губляем
надзеі, пра якую казаў Христос. Наша вера нас умацоўвае, наша надзея дае нам сілу. А наша салідарнасць. Я дзякую ўсім тым людзям, якія, асабліва ў хвіліну цяжкую нам, касцёлу, аказвалі сваю салідарнасць, якія рознымі шляхамі, хтосьці прыходзіў на малітвы, хтосьці нейкія пісалі нам такія посты розныя, такія, што мы з вамі, мы салідарныя, мы падтрымліваем касцёл, калі пачаліся гэтыя акты пераследу, калі не впусцілі мітрапаліта ў нашу краіну, бо акрамя гэтага, што нейкія розныя там то праверкамі нас такімі ў двукосці, то яшчэ чымсьці хочуць напужаць, настрашыць, як гэта бывае. Але вы паказалі салідарнасць, а эта салідарнасць – это вялікая сіла, бо калі мы разам. І я цяпер, можа цяпер, хоць я ўжо столькі гадоў святар, нават біскуп, это сапраўды, я ўжо столькі тэалогіі той прайшоўшы, пісаўшы за той тэалогіі розныя дысертацыі, але все ж такі вот цяпер я, можа, разумею тыя словы, калі Христос моліцца і кажа: «Ойча, каб яны ўсе былі адно». Бо сапраўды, вот это одно сэрца, адзін дух, салідарнасць, взаемападтрымка – это сапраўды выкананне Христовага закону, Христовых словаў, таго, чаго нас навучае Бог. Бо, ойча, каб яны былі адно, бо калі все будуць кожны сабе, кожны будзе ўцякаць, мы слабыя, але калі мы адно, то сіла, бо падыміце руку, тут большасць жанчыны сядзіць, але сёння пры сучасных такіх розных сродках тэхнічных я не ведаю, ці яшчэ такое засталося. Хто ведае, што такое венік, мецёлка? Клас! Я думал, что все уже этими пылесосами такими уже користаются, нават такими, которые сами там ползают, нават и человек не повинен сидеть гаджетами разными. Мы ведаем, что такое метелка. Это вельми такой одной ниткой. Коли мы вытянем прутик с этого веника и будем его ломать, зломаем мы его хоть на 100 кавалочков. Ламаем. А калі мы возьмем веник и пачнем сам веник ламаць, нам прыйдзецца вельмі шмат напрацавацца. Бо сапраўды, это моц, это вот нам сімвал такі, але он показывае нам вот это вот моц, сіла, калі разам, калі гэта все злучана, то зламаць цяжка. Ламаць можна паасобна, па аднаму, але калі салідарна разам. Не. І таму я сёння асаблівым чынам малюся да міласэрнага Бога і заахвочваю вас памаліцца аб гэтыя патрэбныя дары і ласкі для нашай бацькаўшчыны краіны, аб вот гэты бальзам гаючы для той раны, якая сёння ёсць у нашым грамадстве, аб супакой, аб прымірэнне, аб згоду. Каб усё ж такі быў магчымы нейкі дыялог, каб не было ў нас больш гэтага супрацьстаяння, таму што сапраўды нам патрэбны мір, нам патрэбна шчасце, мы гэтага хочам. Мы гэтага просім у Бога. І я думаю, што мы пройдзем праз гэтае выпрабаванне, і мы будзем шчаслівымі. Мы ведаем, як робіцца сталь. Бярэцца кокс, кідаецца там разам з тымі іншымі рэчывамі, ён павінен прайсці праз агонь, ён павінен расплавіцца, прайсці праз нейкае ачышчэнне для таго, каб быў гэты моцны метал. Таму, можа, і нам Бог даў гэтае выпрабаванне. Выпрабаванне, якое мы перажываем сёння, выпрабаванне сапраўды нецікавае, непрыгожае, але з нашага пункту гледжання людскога, але гэта выпрабаванне, няхай жа ж яно зробіць нас яшчэ лепшымі, нашмат лепшымі. І я прашу, каб добры Бог благаславіў нашу айчыну, а Маці Божая атуліла нас усіх плашчом сваёй апекі, і веруючых, і неверуючых, і тых, якія уцякаюць, і тых, якія даганяюць, тых, якія у вязніцах ляжаць на падлозе, і тых, якія ставяць свой сапог ім на галаву. Каб усіх нас Маці Божая атуліла плашчом сваёй апекі і выпрасіла ў Бога гэтую ласку, супакою, згоды, прабачэння, міру. І ўсё гэта зробіць нас шчаслівымі. Амен.
Уключимся ў супольную молитву Костела и узнесем до Пана наши просьбы, интенции наших сердцев. Попросим у Бога об тым, что найбольш наболело кожному з нас и ўсёй нашей краине. Молімся за Христовы касцёл, каб ён ратаваў свет ад граху і вёў усіх людзей да Бога. Езу, просім Цябе. Молімся за святога айца Францішка, каб яго сустрэчы з кіраўнікамі дзяржаў спрыялі ўмацаванню ў свеце сапраўднага спакою і справядлівасці. Езу, просім Цябе. Кірие, молимся за нашего арципастыра, арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевича, каб добры Бог паспрыяў яго хуткаму і шчасліваму вяртанню да нашай бацькаўшчыны. Езу, просім Цябе. Молимся за тых, хто кіруе нашай краінай, каб яны клапаціліся аб шчаслівай будучыні свайго народа. Езу, просім Цябе. Кірие, елейсон, Кірие, молимся аб дары супакою для нашай радзімы, якога так мы ўсе з вамі шчыра прагнем. Езу, просім Цябе. Кірие, елейсон, Кірие, молимся за нас, собраных на гэтай Эўхарыстыі, каб супольная молитва пры алтары Пана наблизила нас до Бога и поглыбила нашу узаемную любовь. Езу, просим Цябе. Кирие, елейсон, Кирие, Кожны з нас прыйшоў у гэтую святыню, маючы ў сваім сэрцы пэўную асабістую просьбу да Господа Бога. І зараз у хвіліне цішыні папросім Бога сваімі словамі, так як у нас это атрымаецца, ведаючы, што Бог і так ведае, не абавязкова фармуліраваць, але няхай у гэтую хвіліню цішыні мы проста узгадаем тых, за каго мы хацелі бы памаліцца, папрасіць, і мы разам, выконваючы словы, якія мы сёння пачулі, дзе двое альбо трое збіраюцца ў імя маё, там я сярод іх, мы разам папросім, каб Господ выканаў гэтыя нашы сапраўдныя інтэнцыі сэрцаў. Езу, просим Цябе. Кирие, елейсон, Кирие, елейсон.
Божа, Ты праз ласку Духа Святого наполнил дарами любови сердце Твоих верных. Выслухай наши молитвы и учини, каб усе люди любили Тебе больше за все и с любовью выконывали Твою волю праз Христа Пана нашего. На картках номер 8. Открой свое сердце, Бог тебя любит, и Он тебя избавил и не покинет, и Он не подманет. От земли и процежут людских Тебе его первым остался для нас, хлебом життя, благословленный Ты, Боже, Отца веры на веки. Свою руку, пойдем все разом, станем под крижем Пана избавцы, и Он нас омыет кровью своею, моцно притулить до сердца своего. Бог есть любовь, Бог есть любовь, Бог есть любовь. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу аквяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме аквяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Божа крыница соправдной побожности с упокою, дай просим, каб гэтаю аквярай мы належно ушанавали Твою велич и праз удел Евхаристы з'єднали наши души у веры праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Духом Твоим Угору серце. узносим їх до Пана, Подякуем Пану Богу нашему. годно гэта і справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Твоя безмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёю Божаю моцаю прыйшоў на дапамогу людзям праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці і такім чынам усіх, каго загубіў грэх, вернуў жыццё,
пра смерть нашага Пана Езуса Христа. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiany po всім świecie. Udoskonali Jego lubowi razem z papem naszym Franciszkiem, metropolitą naszym Tadeuszem, prysutnym tu biskupem Jurym, всіми biskupami Białorusi i всім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo pro bratów i siostr naszych, jakie pasnuli u nadziei na Воскрешenie. I pro wszystkich, kto u Twojej łasce odeszł z tego świata i dozwoli im ubaczyć światło oblicza Twojego. Prosim Ciebie, zmiłuj się nad всіми nami, jak my zasłużyli udział u życiu wiecznym, u jedności z Najświętejszej Bogorodzicą Panną Maryją, ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostołami i всіми świętymi, jakie z przedwieku podobali się Tobie, aby z nimi my chwalili i prosławiali Ciebie, przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Раз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого,
уся пашана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся до Гайца Небесного, як навучив нас Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Под Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай заусёды буде з вами. И с Духом Твоим. По духу взаємної любові, до якої закликає нас Христос, передайте один одному знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Нехай допоможе нам змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм. Перед нами зараз буде святое причастя, комунія. Приймають святое причастя ті, які були недавно в сповіді, на протягу, може, якого місяця часу, а хто не був в сповіді, то, коли ласка, встримайтеся від прийняття святого причастя. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, Я не варты, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Unoszę wzrok, modlitwa z serca płynie, jak skrzydeł cień do Ciebie w górę gnam. Nie boję się, że miłość Twa przeminie, świat zmienia się, a moja wiara trwa. Rozpraszasz wzrok, gdy smutek czuję w sercu. Roztaczasz blask, co światłem wkoło lśni. Panie mój, Twa miłość mnie pociesza i w trudny czas nadzieję daje mi. Rozpraszasz mrok, gdy smutek czuję w sercu. Roztaczasz blask, co światłem koło lśni. Panie mój, Twa miłość mnie pociesza. W trudny czas nadzieję daje mi. На картці номер 4. Святло життя освяти мою тень, оздорови сердца зло. Милость Твоя досягает неба, правда Твоя выше зло. Ты один верный, Ты один
Молимся. Всемогутный Боже, Ты нас живишь и узмацняешь Своим Словом и на святейшим сакраментом. Учини, каб мы годно приймаючи гэтыя святые дары Твайго Сына, могли стать удельниками Яго жыцця вечнага, и які живей валадарыць на веки вечные. Дорогие браты и сестры, подыходит до завершения наша святая імша. Мы так само яшчэ сёння пройдзем у працэсіі, бо адразу, пачынаючы ад панядзелка, як толькі прыйшла інфармацыя аб неўпушчэнні грамадзяніна Беларусі ў Беларусь нашага мітрапаліта Тадеуша Кандрусевіча, тут з'явілася традыцыя кожны дзень пасля імшы о 19 гадзіне ісці працэсіі вакол касцёла і абносіць вакол касцёла рэліквіі. У нас ёсць рэліквіі святога Шарбеля Маклуфа, ёсць рэліквіі святой Фаустыны Кавальскай і рэліквіі святога Яна Паўла II. Мы іх таксама возьмем і пройдзем у працэсіі. Мы толькі што чулі мелодію, якая кажа нам, якім будзе наш тэмп працэсіі. Я так думаю, што нема нічога дрэннага, што Бог не пераўтварае ў добро. Таму помнім, што Бог любіць нас, любіць кожнага чалавека, любіць кожнага без выключэння, і Бог прагне збаўлення ўсіх людзей. Дзякуй вам, милые мои дорогие люди, за тое, што мы сёння з вами узносілі нашу малітву да Господа. Дзякуй вам за ваше шчырае сэрца, за ваше жаданне быць сёння тут, у гэтым храме. Я хочу падзякаваць усім святарам, якія разам сёння маліліся падчас гэтай святой імшы, падзякаваць уладыку Сергею Гаеку, які ўзначальвае грэка-каталіцкую царкву на Беларусі. Хочу падзякаваць прадстаўнікам дыпламатычнага корпуса у Рэспубліцы Беларусь акрэдытаваным, якія сёння былі разам з намі на гэтай малітоўнай сустрэчы. Dear ambassadors and representatives of the diplomatic missions in the Republic of Belarus, thank you very much for your presence in this Holy Mass in this church. Your presence here, your presence in the place where the first victim perished, is very necessary for us, for citizens of this country. We know that we are not alone. We are not alone. Thank you very much. І, паважаныя, зараз, пасля Божага благаслаўлення, якое я ўдзелю ад імя нашага мітрапаліта Тадеуша Кандрусевіча, бо па тэлефону ён дазволіў мне паблагаславіць ад яго імя увесь той люд Божы, які прыйдзе. Я хочу пажадаць усім вам, беражыце сябе, дайдзіце шчасліва дадому, не звяртайце ўвагі на розныя, можа, правакацыі, якія будуць, хто-небудзь будзе хацець вас правакаваць. Проста ідзіце ў супакоі з Богам у сваім сэрцы. Дайдзіце шчасліва і маліцеся, каб мы сапраўды з вамі пабудавалі шчаслівую Беларусь. Вот так і будзем ісці. Дарагія, вядома, што паважаныя, няма нічога дрэннага, што Бог не пераўтварыў бы у добрае тое, пра што мы сёння разважалі. Хто б нас яшчэ так парадаваў? Таму нават у гэтым значэнні, можа, хтосьці хацеў зрабіць якую-небудзь прыкрасць людзям, якія прыйшлі сюды на гэты пляц, каб там мірна праявіць свае пачуцці. Тым нам, якіх так шмат сёння сабралася ў святыні, можа, камусьці не падабаецца гэта, уключылі музыку, але мы з яе таксама скарыстаемся ў дабро. Мы будзем спяваць святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, і я прашу усіх вас у душы, у сэрцы, проста сваімі словамі падчас працэсіі папрасіць, каб добры Бог даў нам гэтую ласку, вяртанне мітрапаліта, каб была свабода веравызнання, свабода усіх канфесій. Хочу таксама, карыстаючыся нагодай, падзякаваць асаблівым чынам нашым братам і сёстрам з пратэстанцкай канфесіі, з напрамку царквы поўнага Евангелля,
якія выказалі вельмі моцную знак салідарнасці з намі, яго падпісалі усе біскупы і пастыры гэтай царквы. І сапраўды, помніце, што мы ўсе адна вялікая сям'я, якая называецца народ. Беларусь. Я не пачуў тое слово, што вы сказалі. Мы называемся як? І каб так было паміж усімі намі, мы народ Беларусі. Мы народ Божы, і Бог любіць нас. Пан з вамі. І з Духом Твоим. Нехай імя Пана будзе благаслаўлёна. Дапамога наша у імені Пана. Які стварыў неба і зямлю. Нехай усіх вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокои Христа. І калі мы будем, прабачце, калі ласка, я не падзякаваў нашай цудоўнай арганістке Юліі, якая з гітарай, і хору, які суправаджаў гэта нашым арганістам, таму яны далі знак, што трэба ім падзякаваць. Дзякуй вам за цудоўныя спевы, якія былі на этой імшы. І, дарагія, калі мы будзем вяртацца, то ўжо працэсія будзе ўваходзіць у касцёл, мы адспяваем наш хрысціянскі гімн «Магутны Божа». І, можа, я разумею, вы ўсе стаміліся ўжо, вам ужо надоело, вы будете казаць, што гэты біскуп так болтаў долго, яму трэба язык падрэзаць, я это зраблю, скажу аперацыю. Але трошку пазней, але два слоўца, можна я яшчэ скажу? Я хочу падзякаваць, можа, вы будете ведаць кагосьці, напэўна, хто-то будзе ведаць, ваши знаёмыя, блізкія, сябры. Хочу падзякаваць тым людзям, якія спяваюць «Магутны Божа» па ўсім нашым горадзе. Так сталася, што я прыйшоў на Камароўку, мне трэба было штосьці купіць, і калі я пачуў «Магутны Божа», я забыл, чаго я прыйшоў. Праз слёзы мяне можна было б і падмануць, і абвесіць, і ўсё, што заўгодна, таму што гэта так загучала моцна. Калі на станцыях метро, у розных гандлёвых цэнтрах гучыць гэты наш гімн, але ён гучыць не проста як спеў, але ён гучыць як малітва. Малітва ў тых месцах, у якіх нават ніхто не чакае і не спадзяецца. Падзякуйце гэтым людзям за сапраўды такое цудоўнае, прыгожае сведчанне сваім родным, блізкім і знаёмым. І зараз мы зноў пастараемся так увайсці ў хвіліну такога малітоўнага настрою і пройдзем з працэсіяй, са спевам, суплікацыяй, са спевам «Святы Божа», бо гэты спеў, ён вельмі старажытны, ён ёсць на розных мовах, і асабліва тут на нашых землях яго заўсёды нашыя продкі спявалі тады, калі была нейкая небяспека, калі была нейкая праблема, калі была сапраўды нейкая вялікая патрэба. Каталікі спявалі «Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй нас», «Святы Божа, святы моцны, святы Ані смертельны, змілуйся над намі». Нашыя браты і сёстры праваслаўныя спявалі «Святы Божа, святы крепкі, святы бессмертны, памілуй мя». Гэта гімн вядомы па ўсіх нас. І таму, хто ведае словы, хто не ведае, то проста ў сэрцы, ў душы далучыцеся да гэтай цудоўнай, вельмі прыгожай малітвы. І ксяжа возьмуць рэліквіі, хто возьме? Святый Боже, святый моцный, святый несмяротный, змилуйся над нами. Святый Боже, святый моцный, святый несмяротный,
Святий Боже, святий моцний, святий несмяротний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий несмяротний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий